У цэнтры сучасных мастацтваў адкрылася выстава, якая спрабуе адказаць на пытанне, як традыцыйная культура, калектыўная памяць могуць паўплываць на сучаснае грамадства. Традиции украшать хату, одежда, да, все обряды, все традиции, которые существуют, песни, да, то есть это огромный пласт культуры, в том числе визуальный, просто как украшать свой дом, пространство вокруг него. Как это все вдруг куда-то исчезло, или во что оно трансформировалось, и главное, почему, и как это вернуть. Мастак і выкладчык Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў Маша Мароз у сваёй выставе «Доўгая дарога дамоў» аб'яднала творы прыкладнога мастацтва і лічбавую графіку. Дадзены праект мы рэпрэзентуем Машу у кантэксце нашай праграмы падтрымкі маладых талентаў і куратараў. Ну і Маша, яна выступае тут адначасна як і куратар, як і аўтар. Па арнаментальным убранстве выстава нагадвае палескую хату, дзе ўсё павінна ўдзейнічаць на таго, хто ўваходзіць унутр. У праекце Машы Мароз знайшлося месца нават свежаскошанай траве і разнакаляровым свечкам. Часткова гэта несе тэрапеўтычны сэнс, гэта такая, скажам, інтэграцыя архаічна-міфалагічных ведаў, якія існавалі ў вось гэтую сучасную зламаную дастаткова прастору з той мэтай, каб гэтую прастору ачысціць, і гэтыя свечкі маюць яшчэ пэўны сэнс, яны сімвалізуюць час, які мінаў ужо шмат разоў. У межах выставы «Доўгая дарога дамоў» 22 ліпеня Маша Мароз плануе правесці сеанс калектыўнай медытацыі для наведвальнікаў цэнтра.